Вітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата Санхеля. Як бачите, сёння не толькі Санхеля, зноўку у нас будзе госць. Гэта вельмі асаблівы важны чалавек. Мяркую, хто мяне ведае, усе вельмі чакалі гэтага моманту. Гэта Данік, так, той самы мой хлопец, які таксама вядомы як беларускі урбаніст, хаця займаецца асабліва цяпер не толькі урбаністыкай і не толькі беларускай, можа некаторыя ўжо ведаеце. Вось, і сёння мы будзем размаўляць з ім пра розныя рэчы. Дарэчы, вось гэты канал часткова задума Даніка. Ён лічыў, што мне варта весці нейкі блог, так, хаця, потым пра гэтую гарбату я дадумала, першапачаткова, гэта ён натхніў на то, каб записвацца. Таму вельмі круто, каб сёння быў з намі Данік. І я думаю, пачнем ад таго, што ён скажа парочку слоў пра сябе. Так, бо я цябе прадставіла, але давай ты. Ну так, меня зовут Данік, ужо чулі. Нарадзіўся ў Рэчыцы, ў Беларусі, Палесе, Гомельская область. Вось. Займаюся, конечно ж, куклаводствам польскай агентуры. Ага. Жартую. Усе гэтым займаемся. Наконт канала, гэта праса Анхелы. Яна ўсё прыдумае, распавядае. Вось, вельмі цудоўная рэч наконт кубачкаў. Вось, а я лишь так дапамагаю крышачку. Вось. Што казаць пра мяне? Я нарадзіўся вось у Палесе, у сям'і, якая рэлігійна сведкі Яговы. Што можна сказаць, ведаеце, канешне, па расійскаму тэлебачанню там паказваюць нейкіх з калпакамі куклус-кланаў сведкаў, але калі вы бачыце іх даволі добрыя звычайныя людзі. Адносна сучасныя, яны вельмі любяць тэхналогію, дарэчы. Так. Таму выглядае гэта, вонкава, так, звонку выглядае нармалёва. Але адкульсьці ўсё ж такі у цябе пайшла гэтая барацьба супраць, скажам так, таталітарных культаў, сектаў, пэўных, ідэалогій увогуле, не толькі рэлігійных. Гэта ўвогуле. Бо, гэта чымсьці звязана, так? Чымсьці звязана. Можа, раскажаш трошачкі больш пра тое, як жылося унутры гэтай рэлігіі, сярод сведкаў Яговы, і, як ты дайшоў да такога моманту, што, ты ўжо не хацеў быць часткай, так, членам гэтай рэлігіі? Глядзіце, калі, я ўжо казаў, так, пра то, што калі б вы нават туды першы час хадзілі, вы бы нічога не заўважылі. Мабыць, нават калі б ўжо ўсё пайшло дрэнна, вы б ўжо нічога не заўважалі, але гэта іншае. Я там нарадзіўся, і я доўга-доўга ў гэта вельмі шчыра верыў, нават з параўнанні з той моладзю, якая там была, але, ведаеце, заўсёды ва ўсім адчуваўся ціск. І ціск гэты і ад людзей, заўсёды нейкі ідзе кантроль, заўсёды, дзякуючы гэтай літаратуры, ты адчуваеш сабе вінаватым, што ты робіш штосьці не так. І ўвогуле, якая там ідэалогія, што весь свет, все, што існуе, ўвогуле, напрыклад, ці Лукашенка, там, Гітлер, Сталін, ці, напрыклад, добрыя там парламенты, ці партыі, дэмакраты. Для іх гэта ўсё прыкладна адно і то ж. Гэта свет д'ябла, і гэта проста розныя шляхі для таго, каб людзей да д'ябла прывесці. Увесь свет. Бізнес, гэта спакуса такая ўвесь час, так? Бізнес, адносіны з нясведкамі, потым усе заняткі, якія не палягаюць на тым, каб прапаведаваць, так, пашыраць эту рэлігію, добрыя навіны, так, звязаны з Яговай, з Богам, то бок гэта лічыцца спакусай д'ябла і вось такое. Трэба сказаць пра гэты кантроль, што ён ідзе ў 4 накірунках, правда, паводле мадэлі Байт па-англійску. Стівен Хасан, так? Стівен Хасан прыдумаў. І гэта Байт, гэта behavior, то бок паводзіны, інфармацыя, information,
thoughts, думкі, і emotions, эмоцыі. Гэта татальны кантроль. І яшчэ варта, я думаю, Данік пацвердзіць, патлумачыць, што вартавая вежа, гэта так называецца арганізацыя, так, сведкаў Яговы, насамрэч гэта выдавецтва афіцыйна, таму яны выдаюць гэта, патлумач, можа. Ввогуле, увесь культ пабудаваны на тым, што вось гэта выдавецтва выдае прапаганду. Раней гэта былі толькі кнігі ці там часопісы, гэтак далей. Зараз яшчэ яны там будуюць нейкі Балівуд у сабе, яны шмат ролікаў, фільмаў робяць. І людзі, вось, якія ўнутры веры, яны павінны кожны дзень, нават прачынацца есці з гэтай прапаганды, там свая ёсць, кожны дзень штудзіраваць прапаганду. І потым пад кожным абзацам напрыканцы напісаны пытанне, прыкладна такія, што было напісана тут. А вы, як школьнік, павінны адказаць на гэтае пытанне. То бок, каб яшчэ раз перапрачыталі. Потым вы ідзеце ў залу княства, гэта месца рэлігійнае, так збіраюцца сведкі. І там вы зноў чытаеце гэтую ж самую прапаганду, і зноў пастаўлены пытанні кіраўніцтвам, а вы павінны прыкладна адказваць, як кіраўніцтва хоча, але яшчэ змагае з іншымі, як больш прыгожа адказаць, пацвердзіць праўду тую, якую напісала кіраўніцтва. І сапраўды гэта такая шматузроўневая прапаганда, якая настолькі прафесійна чапае ўсе сферы чалавечых эмоцый, што, вось, як у мяне зараз сітуацыя, што сваякі, якія сведкі, са мной абарвалі ўсе кантакты. Я для них мёртвы. Вось, і гэта такое, ведаеце, забойства чалавека без забойства. Гэта турма без турмы. То бок юрыдычна не дакапацца, але... астракізм гэта. Так, гэта астракізм. Кельты, наколькі я не памыляюсь, таксама гэтым займаюсь. Многія іншыя паганскія, дарэчы, грамадствы гэта рабілі, і нават у раннім хрысціянстве гэта было, але вельмі абмежавана. Калі прачытаць... Паўла, ён казаў толькі не пра тых, хто захацеў сам ісці, а пра тых, хто, напрыклад, пачынае там сапраўды вялікія грахі рабіць, але гэта не было, што ввогуле не размаўляецца. Проста як бы абмяжоўвайцеся ад чалавека, таму што ёсць месца ў Бібліі, а трэба чытаць кантэкст. Але і Біблія таксама не тая, крыху пераклад арыгінальны, скажем так. Але вось. І таму вельмі часта знаходзім фрагменты, якія не маюць шмат чаго агульнага з іншымі версіямі Бібліі. Так? Вось. А скажы, я думаю, усім цікава, калі ты нарадзіўся вось у гэтай групе, у гэтай рэлігіі. І з дзяцінства бацькі верылі, ўсе верылі. І ты вырас у гэтым асяроддзі. Як ты дайшоў да таго, каб зразумець, што гэта можа быць не зусім праўда, або што могуць быць іншыя спосабы жыцця, іншыя варыянты, таксама добрыя, або лепшыя? Глядзіце, чаму я зразумеў толькі прыкладна, канчаткова зразумеў, прыкладна год. Вось хутка будзе год, праз 2 тыдні ці колькі, як я гэта зразумеў. Таму што там такія правілы, вы ведаеце, што сведкі не святкуюць дні народзіны, не ўжываюць маты. І ввогуле зроблена ўсё, каб чалавек адарваўся ад колаў размовы не сярод сведкаў. Што гэта бывае ў нашых грамадствах, гэта адразу ператвараецца ў булінг. Вось, і мяне булілі ў школе, мяне булілі на ўсіх працах, все. Ты прыходзіш забулены да сведкаў, якія, насамрэч, там не вельмі якаснае сяброўства, все такі крыху прыкідваецца, што любяць адзін аднаго. Але, прынамсі, не агрэсіўныя. У параўнанні, так, ніхто па кірунку не дасылае, не б'е, гэтак далей. І там кажуць, гэта вы страдаеце, таму што гэта ўсе людзі, вось, яны абманутыя д'ябалам, што вось вы не ад міра, як Ісус Христос сказаў, і гэтак далей. Не ад гэтага света. І
ну гэта сапраўды на мяне ўплывала, і чалавек, які ў кульце, ён пачынае заўважваць у свеце шмат мінусаў, недахопаў. Вось, і падаецца, што сапраўды такая непрацоўная сістэма, якую трэба змяніць. Ну так, я думаю, нерэлігійныя людзі, я ў тым ліку таксама заўважаю шмат недахопаў у свеце. Але гэта, ну што паробім? Не бывае такога, каб было ідэальна, але бывае па-рознаму. І бывае, што людзям добра, ну, з рознымі стылямі жыцця. Ну, не ўсе павінны жыць аднолькава. Ну і гэта, я думаю, актуальна не толькі для умоўных сведкаў Єговы, а таксама для людзей з такім, ну, калектывістычным мышленнем, так, або крыху, ну, менш дэмакратычным, менш талерантным. Ну, што часам мы думаем, нам падаецца, што толькі наш шлях правільны, а іншыя жывуць абы як. Ну, але добра, а як ты зразумеў, як ты убачыў, што прапаганда гэта прапаганда? Так. А то я ўжо... Так, разумею, што мы адышлі, але я крышачку дадам. Ва ўсіх падручніках, ну, умоўных, я проста не кажу, кніжках «Дыктатура для гарбатнікаў», так, ну, напісана, што каб кантраляваць грамадства ў краіне, трэба, каб яно было атамізіравана і каб развіваць ксенафобію і ненавісць. Таму гэта ж за рэлігія, прыкладна так. Вось. Глядзіце, я пачаў разумець, па-першае, калі, ну, я прыкладна ўжо у дарослым узросце разбіраўся ў палітыкі, хто такая Расія, як працуе прапаганда, хто такі Лукашенко. Ну, я павлікаўся гісторыяй і гэтак далей. Але у тэкстах сведка Єговы я не бачу прапаганду, таму што, па-першае, гэта тэкст, і, ну, да кніг больш заўсёды ведаеце нейкай павагі. Але потым пайшлі перадачы, так? Але потым пашлі у іх гэтае тэлебачанне яны ввелі, пашлі шмат ролікаў, а я у той момант ужо вельмі ведаў, як гэта ўсё робіцца. І я бачу, што няма ні адной секунды ў ролікі, каб не ведаю, калі там пра іх вось гэтую структуру, то асвятленне іншае, цветакарэкцыя, музыка, гэтак далей, і проста ўсё, жэсты, фон. Я таксама заўважала і глядзела таксама агляды гэтых, не толькі пра сведкаў Єговы, ну, пра розныя там групы, і палітычныя, і рэлігійныя. Так, напрыклад, у сведкаў, калі гавораць пра гэты свет, або пра д'ябла, або пра штосьці такое, ужываюць такі пурпуравы, фіялетавы колер, гэта дрэнна. А калі Ісус Христос, або калі нешта добрае, тады такі жоўценькі, залацісты колер. Асвятлення, так, і фону. Вось. Ну, і так ты заўважыў, так? Гэта я пачаў заўважваць ужо 1,5 гады таму ці 2. Асабліва потым пачаўся каранавірус, і ўсе сведкі перайшлі на ўдалёнку. Мабыць, вы заўважылі, што яны ўжо годзе колькі да вас не прыходзяць? Вось. Яны пачалі сабірацца па зуму, і там пачалі онлайнеры гэтыя прамовы. Я бачу, ну што вось проста. Вот ведаеце Єгову, вось это ўсё. Вось, ну, я пачаў гэта заважваць, а потым, калі пераехаў у Мінск, за некалькі дзён, вось, ну, праз тыдзень ці 2, як я пераехаў у Мінск, я пачаў разумець, што, ну, шмат догм сведкаў не афіцыйнай версіі, чаму яны введзены, а праўдзівыя, то бок яны возяць, а потым уже Біблію шукаюць. Па-першае гэта, потым я зразумеў для чаго, і ўся гэта сістэма, ну, цэнтральная, вось, цалкам, як я выйшаў, я кажу, я просто сажаўся ў Петроўшыне на станцыі, выйшаў у Неміхі, я ехаў, шмат думаў, і я ўсё зразумеў, выйшаў і думаю, ну, я, прабачце, 24 гады развіцця у дупе. Ну так, добра, дзяцінства, там навучыўся чытаць, пісаць добра. Падлеткаўства, все, няма яго. Я фактычна трэба зараз штосьці рабіць. Ну так, ну фактычна ты ішоў з метро, як Платон з пячоры, так? Вось, ну і гэта добра, гэта добра. Гэта, дарэчы, пераходзім ужо да другога пункціка. Думаю, гэта важна, бо выхад з рэлігіі, або, ну, наколькі ён, ну, адносна позні, таму што некаторыя і ў 60 гадоў разумеюць, і пазней, і разумеюць, што яны фактычна ўсю маладосць, усё працоўнае там жыццё
змарнавалі фактычна. Але гэта звязана з тваім першым, ну, не кантактам, можа, з першай актыўнасцю ў палітыцы. Так? Ну, як ты дайшоў, скажам, да беларускай палітыкі, больш актыўна, як ты пачаў на мітынгі хадзіць? Ну, глядзіце. Чаму ты не выйшаў у 2010-м? Ось, Ну, таму да. што мы не казалі. Ну, конечно, мне было 15 гадоў, і нават так, калі б я не але- хацеў, ну, 14, мяне бы не пусцілі, але глядзіце, то бок я прыкладна гадоў з 10 пачаў разумець, хто такі дакладна Лукашенко. Выбары 6-го года во мне канчаткова поставілі, ну, вось всё, Лукашенко дыктатар. Ну, Лукашенко д'ябла. Я Так. не рэлігійна, але таксама в это Так. веру. Я вельмі добра, я не павёўся на путінскую прапаганду ў 14 годзе. Я вельмі ўсё добра разумеў. Вось, напрыклад, мои сваякі, нават такія ліберальныя, вельмі веліся. І я вельмі раіўся, ну, хваляваўся з Беларусь, хацелось, каб было лепш. Але ўсё равно гэта сістэма сидзела во мне, і мне нават было сорамна за тое, што я імкнуся да беларушчыны, да патрыятызма, што я там на канцэрт Брута ездзіў нават. Вось, некалькі разоў. Гэта вельмі дрэнны сведак, бо нават я баяўся, каб там шмат людзей ведала пра гэта. Але прыкладна да майго празрэння за некалькі тыдняў мне патэліў мой добры знаёмы і кажа, я ўжо подпісы за Цыпкала, за Бабарыка, за Ціхану, за ўсіх паставіў. Кажа, ну, акрамя там адной жанчыны, як яе забыў. Там депутатка была, ну, вы ведаеце. І вось, кажа, а ты што не ідзеш? Я кажу, у меня прынцыпы рэлігійныя. Он кажа, ты вось без рэлігіі, сам подумай. Для сведкаў вельмі важная палітычная нейтральнасць. Бо Так. яны лічаць, што ўся палітыка гэта справы гэтага свету і не трэба ўмяшацца. Не, Нават калі Пуцін пераследуе, ну, фактычна эту рэлігію, нам трэба захоўваць нейтральнасць. І вось у жніўні, у верасні запускалі нават серыю спецыяльных артыкулаў пра эту нейтральнасць, не паддавацца эмоцыям і гэтак далей. Так, ну, іх палітычная ўвогуле іх пазіцыя гэта Ягова, то бок ён для іх палітычны лідар, ну, фактычна Ягова гэта кіраўнікі. Ну, чамусьці яны заўсёды, калі кажаш там пра старэйшын дрэннасці, там пра іх кіраўніцтва, там ты вось кінуў Ягова. Ну так, але ты выйшаў. Так, і у меня было летом подвоение особ, але калі я выйшаў ментальна, выйшаў з метро, я думаю, тут рэвалюцыя побач. І мне уже настолькі было по боку спаймаць, не спаймаць. Мне вельмі хацелася, таму я бы сабе не паважаў, калі б я не паўдзельнічаў. І вось з 9 побач са школай і далей кожны дзень, некалькі разоў на дзень. Я быў пад МЗКТ, калі Александра Рыговіча даслалі па вельмі вядомаму накірунку. Я быў пад БТ, хадзіў там розныя маршы на Крэсціна туды. Ну і нават калі так, ось, калі Лукашенко паслалі, таксама ты быў, так? І там была Калеснікава на выходзе у МЗКТ і казала, вы неверагодныя, стажкомы. Так, побач за іх стаяў. Ну вельмі добра, што ты выбраў усё ж такі бок дэмакратыі, так, бок добра, фактычна. Ну, таму што тут, ну, супрацьстаянне Лукашэнкі і людзей, народу, ну, тут вельмі бачна, так, што гэта цемра і святло, добро і зло. Ну, блин, ну, гэта проста як пародыя. Таму сведкам і сказалі, там быў адзін такі аратар з Расіі, які калісьці быў у рэчыцы, там сярод сведкаў, ён вось ён так казаў, вось як вы думаеце, выбары сфальсіфікаваны ці не? Ну вось калі нават адзін, неважна якой адказ на пытанне, гэта вы ўжо прадаліся д'ябулу, трэба поўнасцю нейтральна, калі не можаце, не чытайся навіны проста. Ну так. Дарэчы, думаю, зараз скончым і працягнем у другой частцы. Я думаю, размова выйдзе ў дзвюх частках, бо яшчэ засталося шмат чаго цікавага, але я не хачу вас тамніць вось гэтымі развагамі. Таму пабачымся ў наступным роліку.